Стварыць навагодні настрой жыхарам і гасцям горада над Бугам дапамагае святочная ілюмінацыя. Як пераўтвараецца Брэст да святкаванняў і што новага ў дэкаратыўным асвятленні жадаюць убачыць брастаўчане, даведалася наш карэспандэнт Міраслава Манькоўская. Аздобленыя вітрыны крам, святочныя рэкламныя плакаты і, канешне, упрыгожаныя гірляндамі і рознакаляровымі ілюмінацыямі вуліцы горада. У першыя дні снежня нас пачынаюць уключаць у навагоднюю атмасферу. Гэта цэлы рытуал, які унітарнае прадпрыемства «Брэстгарсвятло» пачынае увасабляць у жыццё загадзя, каб паспець здзівіць жыхароў горада над Бугам у навагоднюю ноч. С конца ноября проводится ряд работ по подготовке города к празднованию новогодних и рождественских праздников. Уже жители наверняка заметили, ну, новогодние элементы оформления города. Работы продолжаются, на площади устанавливается, полным ходом идет установка основной елки города. По районам устанавливаются города. Много помощи будет оказано предприятиям по украшению. Змены ў знешнім выглядзе горада брастаўчане заўважылі. У кагосьці ўжо з'явіліся любімыя яскрава аздобленыя аб'екты. Іншыя ж у пытанні навагодняй ілюмінацыі маюць свае прапановы. Хотелось бы видеть какие-то новогодние красочные яркие гирлянды, которым, в общем-то, ну, всегда в нашем городе есть. Очень красивая бульвар Шевченко. Очень красиво. Прямо вообще так, загляденье. Добавить больше что-нибудь на советскую, каких-нибудь огней. Гирлянд, ну, чтобы Да, это было всегда как-то празднично приятно всё. Глазу. Чтобы подсветка была, действительно подчеркивала достоинство здания, архитектуры, а не была как бы бездумной и заливающий свет. Его сейчас уже никого не удивишь. Здзівіцца будзе чаму, абяцаюць на прадпрыемстве «Брэстгарсвятло». В этом году брестчан ожидает несколько сюрпризов в оформлении новогоднем города. Я думаю, что эти сюрпризы приживутся и будут востребованы в следующих годах. Міраслава Манькоўская, Тыгран Акапян, абласныя навіны, Брэст.